Вітаю вас, шановныя тэлегледачы. Сёння надвор'е на тэрыторыі Беларусі вызначалі атмасферныя франты і цёплыя паветраныя масы. На большай частцы краіны прайшлі ападкі і дождж, мокры снег. Месцамі адзначаўся парывісты вецер, туман, галалёд на дарогах, галалёдзіца. Літаральна праз некалькі хвілін даведаемся пра надвор'е на заўтрашні дзень, апошні дзень 2022 года. Але спачатку традыцыйны агляд прыродных падзей. На Філіпінах расце колькасць ахвяр паводак, выкліканых праліўнымі дажджамі. Паводле апошніх звестак загінулі самаменей 44 чалавекі. Яшчэ 28 прапалі без вестак. Стыхія закранула больш за 509 тысяч чалавек у 10 рэгіёнах рэспублікі. Моцныя ападкі справакавалі апоўзні. Пашкоджаны амаль 4,5 дамоў. Без малога 130 дарог і 14 мастоў. У дзясятках гарадоў зафіксаваны перабоі ў падачы электрычнасці. У 21 населеным пункце ўведзены рэжым бедства. Праліўныя дажджы нанеслі сур'ёзны ўрон не толькі інфраструктурным аб'ектам, але і сельскай гаспадарцы. Вярблюды ў шоку. У паўночна-заходняй частцы Саўдаўскай Аравіі выпаў снег. Зімовы пейзаж на гары Джабаль-эл-Лаус у правінцыі Табук прыцягнуў натоўпы турыстаў. Сярэдняя тэмпература ў гэтых краях складае плюс 40 градусаў. Таму бедуінам вельмі нязвыкла назіраць за снегам і паніжэннем тэмпературы. Тым не менш, мясцовыя жыхары ўзрадаваліся зімоваму сюрпрызу. А на Кювейт абрынуўся рэдкі град. Стыхія накрыла вуліцы гарадоў і пустыні белым узорам. Мясцовыя жыхары ў сацыяльных сетках назвалі гэтую з'яву снегападам. Відавочцы адзначаюць, што такой колькасці граду зімой яны не бачылі ўжо 15 гадоў. Заўтра магнітных бур на тэрыторыі нашай краіны не прагназуецца. Геамагнітны фон слаба ўзбураны. 31 снежня ў народным календары Мадэст. У гэты дзень прыкмячалі, калі дым ад вогнішча ці пячной трыбы уздымаецца вертыкальна ўверх або з невялікім нахілам у бок ветру да холаду. Калі снег падае вялікімі шматкамі, то мароз будзе ўмераным і нават, магчыма, адліга. Ну а зараз пра надвор'е на найбліжэйшы час, але спачатку цікавая інфармацыя з гісторыі метэаназіранняў на 31 снежня. Самая холодная ноч была ў Езерышчы ў 1978 годзе, звыш за 38,5 градусаў марозу. А самы цёплы дзень у 2006 у высокім тэрмометры паказалі больш за 7 градусаў цяпла. Надвор'е на тэрыторыі Беларусі ў суботу, 31 снежня, уначы пераважна без ападкаў. У дзень на большай частцы краіны пройдуць ападкі ў асноўным дождж. На асобных участках дарог галалёдзіца. У дзень прагназуецца парывісты вецер. У Брэсце без істотных ападкаў. Уначы +1, у дзень 10 градусаў цяпла. У Гродні уначы ападкі малаверагодны, каля нуля. У дзень часам ападкі, у асноўным дождж 9 вышэй за 0. У Віцебску уначы без істотных ападкаў -2. У дзень часам ападкі, у асноўным дождж +3 градусы. У Магілёве уначы без істотных ападкаў -1. У дзень часам невялікія ападкі, у асноўным дождж 3 цяпла. У Гомелі уначы кароткачасовыя ападкі, дождж, мокры снег, 1 з мінусам, у дзень 4 з плюсам, без істотных ападкаў. У Мінску часам невялікія ападкі, у асноўным дождж, уначы -1, у дзень 4 градусы цяпла. У бліжэйшыя дні ў сталіцы прагназуецца ў нядзелю +7, у панядзелак +5 градусаў, невялікі дождж. Надвор'е ў суседніх краінах. У Маскве +2, у Вільнюсе +3, Кіеве 4 вышэй за 0, Варшаве 10 цяпла. Надвор'е ў заходняй Еўропе, у Парыжы +16, Вене 9 цяпла, Берліне 15 вышэй за 0, Рыме +17 градусаў. А на сёння ўсё. Сачыце за прагнозам разам з намі кожны дзень у вячэрнім эфіры. І памятайце, якое б надвор'е не было за вокнамі, яно ўсё роўна залежыць толькі ад нас саміх і ад нашага настрою. До сустрэчы!